Uspamiнаем святой памяти księdzów Фелікса і księdza Петра. Ksiądz arcybiskup pochodzi z tej parafii. Jakich pamiętaje proboszczów od swojego narodzenia? Ну, гэтых двоих, якіх мы толькі што выменілі, таксама і наступных, якія тут былі, księdza Яна Козака і сучаснага пробашча, księdza Валерія Букоўскага. Трохі, але вельмі смутна памятаю першага святара, найбольш можа яго пахаванне, калі было, калі так я тады вельмі малым яшчэ быў, і гэта трохі памятаю, што людзі вельмі плакалі, што хто прыйдзе, які святар будзе тут і так далей, так больш не. 2 дні тому назад ми говорили з митрополітом об księdzach, якими повинні бути святари. Сьогодні хочеться поговорити, якою повинна бути парафія. Ksiądz arcybiskup добре веде життя парафії Дельст. Чи при гэтых księdzach вона змінялася, ця парафія, як змінялася, у яким керунку? Ну, напевно, змінялося, бо життя зміняється і виклики у кожному часі свої. Не треба казати, що ми тільки сьогодні маємо проблеми. Проблеми були і 2000 років тому, і 1000 років тому, і 100 років тому. І коли прийшов Петр Барташевич, свої проблеми були. Коли був ksiądz Фелікс Сорока, свої проблеми були. І сьогодні так само свої проблеми. І не зміняються, бо час зміняється. Час несе нові виклики парафії. В началі парафії завжди стоїть святар. Напевно, сьогодні у навчанні Другого Ватиканського собору і у новому канонічному праві, яке було приготоване після Другого Ватиканського собору, велику роль так само відіграє і парафіальна рада. Вона повинна допомагати святару. Це рада, треба пам'ятати, що рада, а не нейкая другая організація, яка керує, вона повинна допомагати. Бо справді і треба робити ремонти, і треба займатися, може, доброчинною діяльністю. Треба так само яким чином дойти до людей, до которых, може, святар сам не може дойти. Ну, на вёсцы, може, гэта легче, але в городі не так легко, не всюду святар бывае. А верники не всюду. Бо з ним працює в магазині, другі в університеті вчаться, четвертий на фабриці і так далі. Вони спотикаються, і тому вони повинні так само евангелізувати, повинні так само приносити свою віру, нашу віру туди, умацняти цю віру, бути свідками цієї віри. Далі так само, напевно, вірники, прості вірники повинні так само клопотитися і об стані своєї парафії, матеріальному стані своєї парафії. На жаль, тут вельми много є таких недохопів, бо неяк так всі призвичаїлися, що ось у нас є святар, у нас є там законник, законниця, і вони там гэтым всім заклопочуться і ремонтами, і всіми іншими справами. Ну так, але святар – це найперш слуга алтара. Найперш, напевно, він клопочиться, може, має більше контакту, може, можливостей, може, і так далі, але йому треба допомагати у цим. Так само організація різних мероприємств. Ну, одному чоловіку ніколи неможливо всього зорганізувати, навіть як і сьогоднішнє гэта урочистість. Ну, напевно, пробашч, ksiądz Валерій, він такий енергічний, мотор, спірітус мовенс, як так можна сказати, гэтай парафії, але йому повинні були допомагати інші, бо гэта не все легко. Тому всі повинні включатися у працю парафіальну, як адміністративну, господарчу, а так само і душпарствівську працю. Бо, напевно, много набоженств таких паралітургічних чи ніяких просто молитовних спотканнів можуть провести самі вірники. На міркуваннях з арцибіскупа Білорусі чоловік світський, чи він уже зрелий, каб допомагати księdzu парафії. Ми у цій академії бачили, як каля księdza Петра і księdza Фелікса были люди, допомагали, не были одни люди, шли до костела, люди жили костелом. Сегодня на меркаванні митрополита чоловік хоче бути в костелі і цікавить справи костела в Білорусі. У ті часи, коли були Петр Барташевич і Фелікс Сорока, напевно, що ksiądz сказав, то це було свято.
Сёння ўжо дэмакратыя больш і гаворыцца, людзі таксама свае патрабаванні ставяць. Можа, гэта і добра, напэўна, так і павінна быць, бо это іх парафія. Сёння сярод свецкіх вернікаў можна знайсці вельмі многа, асабліва сярод моладзі, якія сапраўды хочуць працаваць для касцёла, якія сапраўды падзяляюць гэты клопат святара, клопат пробашча, клопат біскупа, клопат усяго касцёла пра сам касцёл і дапамагаюць у гэтым. Гэта, напрыклад, арганізацыя розных мерапрыемстваў, канферэнцый. Калі я запрашаю за мяжы нейкіх біскупаў ці выкладчыкаў, таксама многія з іх на іншых мовах размаўляюць. Трэба шукаць, што будзе перакладаць. Сёння вельмі лёгка. Сёння студэнтаў вельмі многа ёсць, якія уключаюцца сапраўды. Або калі возьмем, напрыклад, арганізацыю пілігрымак. Там бачна, хто здольны на што, і там сапраўды адзін аднаму дапамагае, і самыя вядуць набажэнствы, самыя простыя каронка да Божай міласэрнасці, ці ружанец, нейкія іншыя спевы таксама. Але аднак таксама і хацелася бы, каб людзі больш дапамагалі. Не такія ўжо багатыя мы. Аднак вельмі часта мяне пытаюцца, калі ў Мінску у адным ці ў другім мікрараёне будзе пабудаваны касцёл. Калі вы яго пабудуеце, то будзе пабудаваны. Хто будаваў гэтыя касцёлы? Не было тады ні Ренавабіса, не было Кірхаінот, не было іншых, хто дапамагаў. Вернікі самыя будавалі. Сёння ёсць нейкая дапамога, але ўжо не такая, як калісьці была. І тут трэба дапамагаць. Бедныя, напэўна, але як мы паедзем вакол нават Гродна, ці Мінска, ці іншых горад, мы бачым, якія дамы будуюць людзі. Хай там толькі па 1% дадуць. Уже будзе вялікая дапамога, і гэты дом будзе збудаваны іхнімі рукамі, з іх дапамогай. Гэта іх дом будзе, яны будуць цаніць гэты дом, не тое, што нехта прынесе на талерачцы і скажа, вось, береце, толькі хадзіце і малецеся. Тут хацелася бы, каб трохі ў гэтым сэнсе таксама, і не толькі ў гэтым сэнсе, але і ўключаліся ў набажэнствы больш вернікі, дапамагалі святару. Сёння яшчэ трэба выхоўваць гэты сенсус эклезіі, яшчэ раз паўтаруся. Пажаданне ксяндза арцыбіскупа для тых маладых парафій, якія паўстаюць і на Гродзеншчыне, і ў Мінску, Магілёўшчыне, бо парафія гэта радзіма, сям'я, як яна павінна жыць, гэта маладая сям'я. Напэўна, нелёгка заснаваць парафію, нелёгка распачаць ад нуля, бо як ёсць прызвычаенне ездзіць да аднаго касцёла, так вельмі часта ездзяць. Я, напрыклад, ведаю добра па Санкт-Пецярбургу, дзе заўсёды быў адзін касцёл на Ковенскім завулку, а потым адчыніліся другія касцёлы, і на Неўскім праспекце ад метро бліжэй, аднак людзі ідуць туды, бо прызвычаіліся так. Таксама і ў Мінску, чырвоны касцёл ці ў катэдру большасць людзей ідзе. Аднак ужо бачна, што і ведаюць аб тым, што там ёсць свая парафія. Не ўсюды ёсць касцёл, не ўсюды ёсць памяшканне, дзе можна маліцца, аднак іх ўжо больш і больш, і капліц таксама больш. Таксама і ведаем у раёне Суханбаева, таксама ў Гродні многія гады, пакуль не атрымалі дазвол, ужо чуў, што атрымалі цяпер дазвол на будову касцёла. Людзі таксама туды ішлі. Трэба памятаць, што парафія гэта тэрытарыяльная адзінка і належыць да сваёй парафіі падтрымоўваць. Ніхто нікому не забараняе ісці да іншага святара, часамі на набажэнства іншае, але памятаць, што гэта гэтая парафія, бо там усе дакументы знаходзяцца, і хросту, і шлюбу, і бяжмавання, і так далей. Далей трэба клапаціцца пра гэту парафію, памятаць аб тым, што гэта тое месца, касцёл асабліва, тое месца, дзе чалавек нараджаецца да новага жыцця ў сакраменце хросту і потым узмацняе сваю веру праз удзел у рознага роду набажэнстваў, клапаціцца пра гэты. І каб парафія сапраўды была месцам спаткання чалавека з Богам, каб была месцам, дзе чалавек чуе Слова Божие, дзе дапамагае адзін аднаму ў працах дабрачынных, дзе таксама будуе цывілізацыю жыцця і любові.